Причины дорожно-транспортных здарэнняў з удзелам дзяцей самыя розныя. Адна з іх – няўважлівасць дарослых і абыякавасць да мер бяспекі падчас перавозкі. Ужо давно існуюць спецыяльна дзіцячыя утрымліваючыя аўтакрэслы, якія дазваляюць маленькім пасажырам пры здарэнні быць у большай бяспецы. Але па розных прычынах імі карыстаюцца не ўсе удзельнікі дарожнага руху. Толькі з пачатку года ў розных дорожна-транспартных здарэннях пацярпелі 20 дзяцей. 13 дзеці-пешаходы, 8 пассажиры, 1 водитель. Ребенок в возрасте до 5 лет должен перевозиться в детском удерживающем кресле. В возрасте от 5 до 12 лет в детском удерживающем устройстве, которое позволяет безопасно пристегнуть ребенка ремнем безопасности. У большасці бацькі, дзядулі і бабулі разумеюць, што ад мер бяспекі і правільнага выкарыстання дзіцячых утрымліваючых крэслаў залежыць здароўе і жыццё іх маленькіх пассажиров. Пристегнуть ремень прежде всего это безопасно. И безопасность своя, опять же, ребенок самое главное. И потому надо всегда пристегиваться, как бы без комментариев особых. Пристегнись и едь спокойно. Вопрос идет о жизни и смерти, поэтому дорога всегда это очень опасный, скажем, участок. Вообще, время, когда человек в машине, оно очень опасное. Я считаю, что, безусловно, пристегивать ребенка и всех пассажиров необходимо. И это бывает необратимые последствия. Забараняецца перавозіць дзяцей ва ўзросце да 12 гадоў і на заднім сядзенні матацыкла, што асабліва актуальна ў сельскай мясцовасці. Правіла ж карыстання дзіцячымі утрымліваючымі крэсламі зусім не складаныя і іх выкананне неабходнасць. Адміністрацыйнае пакаранне за невыкарыстанне гэтых правіл дарожнага руху немалое. За нарушение правил перевозки пассажиров в салоне транспортного средства предусмотрена административная ответственность в виде предупреждения либо наложения штрафа в размере до 4 базовых величин. За повторное нарушение правил перевозки пассажира в течение года после наложения административного взыскания предусмотрена административная ответственность в виде штрафа в размере от 2 до 8 базовых величин. Падчас правядзення прафілактычнага мерапрыемства да адміністрацыйнай адказнасці былі прыцягнуты 3 кіроўцы. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».